Будучыя цырульнікі і пекары прайшлі рэгіянальны адборачны тур конкурсу прафесійнага майстэрства WorldSkills Беларусь 2018. У прафесійнай алімпіядзе, як яшчэ называюць гэтыя спаборніцтвы, прымаюць удзел прадстаўнікі 34 навучальных устаноў вобласці. Лепшых выбіраюць у 14 кампетэнцыях. Пераможцы прадставяць вобласць у рэспубліканскім конкурсе і атрымаюць шанец паехаць на міжнародны чэмпіянат. Наша здымачная група ацаніла ўменне без 5 хвілін прафесіяналаў. Да Сусветнай асацыяцыі WorldSkills International Беларусь далучылася ў 2014 і цяпер колькасць кампетэнцый і удзельнікаў конкурсу расце штогод, а стандарты беларускай прафесійнай адукацыі арыентуюцца на міжнародныя. Сёлета ў 14 кампетэнцыях некалькі дзесяткаў удзельнікаў. Умова ўсяго адна – узрост не старэйшы за 22 гады. У індустрыяльна-тэхналагічным каледжы спаборнічаюць пекары. Разам з мукой і яйкамі ў цеста замешана старанне і хваляванне, але на смак здобы гэта ніяк не ўплывае. Начинки использовали разные, вишневую, маковую. Также у нас была начинка из сухофруктов с орехами, тоже очень вкусная. И была булочка без начинки. Было очень волнительно, когда мы ставили в расстойку наши заготовки уже, и ты постоянно бегаешь, как бы не успеваешь, тебе нужно за всем следить, самостоятельно все, и очень так, знаете, страшно. Пробу з усёй выпечкі здымаюць эксперты, гэта выкладчыкі і тэхнолагі прадпрыемстваў. Узровень канкурсантаў ацэньваюць як высокі. Выправіць некалькі памылак і можна хоць заўтра працаваць па-даросламу. Мы сегодня уже попробовали все. Выделить конкретно по вкусу, естественно, сложно в том плане, что они постарались. Вкус хороший. Где-то есть какие-то небольшие огрехи. Вот из-за этих небольших огрехов кто-то проиграет, а кто-то выиграет. Пераможцаў выбіраюць і сярод будучых цырульнікаў. Майстры грэбня і нажніц у першы конкурсны дзень працавалі над мужчынскай стрыжкай. У другі стваралі прычоску нявесты. Праўда, сапраўдных мадэляў удзельніцам конкурсу не даверылі. Уменне адточваюць на манекенах. Здесь шпилек на самом деле не так много, и со временем, чем чаще делаешь, тем меньше всего используется, тем руку набиваешь, и все это проще делается. З 5 канкурсантак эксперты ў выніку абяруць адну па суме балаў і якасці прафесійных навыкаў. Пры гэтым увагу звяртаюць на кожную дробязь. Но вот здесь локон не удался. Он сделан именно ломаной линией, потому что это четко читается локон. Это закругленная форма, которая у всех остальных работ присутствует. Здесь это было основным критерием для того, чтобы снизить общий балл оценки. Конкурс прафесійнага майстэрства WorldSkills – гэта абмен вопытам і магчымасць адшліфаваць уменні і навыкі. Маладыя спецыялісты, якія прайшлі праз такую школу, будуць канкурэнтаздольнымі і запатрабаванымі на рынку працы. Конечно же, уровень стандартов мы своих начинаем повышать. И это из года в год, с 2014 года, участвуя уже несколько раз в мировых чемпионатах. Мы, естественно, повышаем свой уровень профессионального мастерства, смотрим, как другие повышают уровень, и есть к чему стремиться. Пераможцы абласнога этапу прадставяць вобласць на рэспубліканскім конкурсе прафесійнага майстэрства WorldSkills Беларусь 2018. Ён пройдзе ў Мінску 22 мая. Вольга Шмаргун, Леонид Табола, навіны, Віцебск.